У цэнтры гародні, як годная пані, шляхетная вулка у мройных каштанах, вясною запальвае свечкі суквецці. Вядомая пані у гародзінскім свеце. Яна каралева і слова жывога, і места на днём нам, і краю святога, дзе ўвысе заўсёды і заўтра, і сёння жанчына-легенда, патронка гародні. Элиза Ожешко. Самая знакомитая особа нашага горада. Вуліца яе імя, дом, у якім яна жыла. Амаль што той дом, у якім яна жыла, і помнік. І няхай сёння побач з гэтым помнікам нейкі недарэчны чорны прастакутнік. Усё роўна і сёння Элиза Ожешко, каралева нашага краю. З днём нараджэння, вялікая пані!